прабабуля па лінії тату, Хохлова Євдокія Ємельяновна. Падчас війни она была подлетком вязнем концлагера, ранена авіаційною кулей у живот. Голодала, тяжко працавала до самой перамоги. Пасля войны аднаўляла Мінск з руін. Удзельнічала ў будаўніцтве трактарнага завода. Узнагароджана медалём ветэран працы. Гэты верш я напісала сама. Ён прысвячаецца маёй прабабулі і ўсім дзецям вайны. Я дзяўчынка з Беларусі, і гэтым я ганаруся. Мои продкі – вялікі народ, у маіх жылах іх кроў, моцны род. Шмат гадоў таму адстаялі яны нашу зямлю. Дзеці вайны – асаблівая тэма, і зусім не дзіцячая гэта дылема. Не было ў іх кніжак выдатных, не было ў іх цацак прывабных, не было ў іх мультаў і інтэрнэту, паесці ў волю малі мэту. Голад, хваробы, пакут і змаганне, канцлагер, са смерцю спатканне. Іх дзяцінства вайна скрала, прымусіла стаць дарослымі рана. У 15, у 12 і нават у 6-7 гадоў дзеці з беларускіх вёсак і гарадоў ваявалі, байцам на фронце дапамагалі і кулі штодзённа на станках штампавалі. Шчырае дзякуй вам за перамогу, за светлы мір, жыцця дарогу. У сэрцы нясу і на ўвесь свет прызнаюся. Я памятаю, я ганаруся.